Ну, тут няма іншай пазіцыі, апроч таго, каб стаяць за бункерам. Хо-хо-хо. Сапраўды, я іншай тут не ведаю. Вось, калі сустрэчны бой, можна, канешне, паджацца недзе там. Але гэта павінна шанцаваць тым, каб ты выходзіў, табе ў галаву не накідвалі. А тут. Можна стаць у хмызіках, звесціся, кінуць там удалечень. Па ПТ, па цяжкіх танках. І атрымаць асалоду ад прабіцця. Сёння альфа не ляцела, калі што. Бачце, там было хіба што пару разоў, там вось 1800. Леапарда таго ж забраў, памятаеце, так? У два баі таму. Не, у мінулым баі гэта ж было. У мінулым. Хлопцы, а што тут робіцца? Леапард, кобра. Няўжо вы сапраўды тут будзеце гуляць у мяне? А? Хлопцы, не хацеце пагуляць у нармалёвую гульню? Так, у іх астыні паехалі на адстрэл, так. 113 там з левага боку ад будынкаў. Мне гэта не падыходзіць, бо ніхто не свеціць зараз ПТ яшчэ. Ой. Ці ж ты там стаіш? Эх, кропельку не хапіла. Все за того, что ты тут стоишь. Перешкоджаешь мне. Сука! Там кобра стоїть. Ось тут кобра стоїть. 130М. Есть жаданне посвятить? Хіба что нема. Да. О, шахтер там поехал. Добре, я на цель поехал. И кобра уже там. Ну-ка, подстав свой пиксель. Давай, дороженький. Выедь снег, подставься. Будь танкистом. Я тут его не прокину, покуль я не встану. Леопард поехал, добрый, он угледзел, все ж таки он угледзел, что там люди поехали, их не здешчаюсь, но просто... Тихо, далеко. Кто там вошкается? Кто тут вошкается? Я разведусь, я дам тебе. Вот заради таких моментов я и гуляю на этом танку. И он, конечно, все ж таки, як ПТ говно. Не тактично, не фактично. Але, калі шанцуе, то ты такое задовольнение атрымліваешь ад гэтага. Ой, батюшка. Артанов просто адпачываем. Куточку, чакай, чаму яны стаяць? Няўжо іх свецяць? Давай-ка яшчэ спробуем блайнд выпісаць кому-небудзь. Я не наўмысна. Гэта амаль што выпадкова. Нармалёвыя шорты атрымаюцца на YouTube. 2 танки забраў блайндамі. Добра. Што, працягнем марафон? Ой.
Ой-ой-ой. Треба дапамагчы нашым з правага боку, але я толькі не разумею чым. Бо іх дапаможнікаў павінна тут хапаць. А іх не хапае. Ты говно, бля. Скуль ты кидаешь? $370. Так. Мне б, конечно, не хотелось тут скончиться. Але хіба што мне в истине застаецца, разумееце? Униз поехать, все равно мне 113 зачепіць. Бо наши толькі зараз заварушыліся, там нешта робяць. І на мяне узіраецца, гэта напэўна. Оу. Хлопцы, трэба трываць, трэба стаять, разумееце? СТ у нас говно. Але. Так. Калі я выйду, гэта будзе апошняе, што я зраблю ў гэтым баі. Там 113. Тут чамусьці 268 яго не бачыць. Дзе ты там ёсць? Ну. Падстаўся. Хлопча. Ага, Кунцепанзер, добра. Кунцепанзер, добра. Слухайте, я з ім як з сабакам. Разумееце, той зрабіў нешта такое карыснае. Шарик, добра. Малайчына, шарик. Хадлера, бляха, тут толькі што заўважыў яго і ўсё на гэтым. А ён едзе, глядзіш ты. Ну-ка паглядзім. Магчыма, ён зробіць гэту памылку. Не, пакуль што не робіць. О, добра. СТшки вярнулись з паходу па зялёнцы. Так, я пакуль што задаволены. Глядзячы на тое, што 1700, але мне два блайнды. Пра гэта нельга забывацца. Чакай, і сёмы. Магчыма, і ты таксама хочаш падставіцца трошачкі. Ён падставіўся, але гульня вырашыла ебала яго рот. Гэтую пазіцыю, гэтае твоё зведзенне. Колькі? 882, гэта не было прабіццё, нягледзячы на тое, што я трапіў, куды цэліў. Ну няхай. Так, 113 едзе. А чаго ж ён хоча гэта 113? Хлопцы, бляха, няўжо не зразумела, што тут ФВХ стаіць. Так, адзіна я толькі не разумею, як зараз супраць Іса і Цэнтаз гуляць, таму што ўсё. Мне падаецца, фарт гэты скончыўся, і дурні на гэтай мапе таксама скончыліся.
Ага, добра, слухайце, гэтыя двое зрабілі вельмі добрую штуку, яны проста пераехалі на перахоп. На перахоп, каб гэты цэнт не заняў гэтую пазіцыю, не сустракаў іх. А яны занялі і зараз проста будуць яго патрошкі калашмаціць у бакі. Так. Так, гэта было кепска, калі што. Ваяр? Я дасягну ваяра, бля. Уніпанцер, слухай. Мы ўдваіх шотныя. Ты разумееш гэта ці не? Я яго заўважу, ён мяне заўважыў. Блядь, ну... Ой. Гэта, блядь, рэжым кіборга нейкі. Не, гэта, блядь, нічога не зробіць за. У яго ўсё ляціць. Наўпрост усё ляцела. Тыпу ён не ведае, што ты тут стаіш, ці што? Цікава, што ён тут плануе зрабіць? Ён проста едзе на абарону базы, ці што? Ну так, ён просто прыехаў абараняць базу. О, ну позицию ты занял, ебануться просто. Под яблоней. А что ты зробишь з гэтай позиции, хлопче? Ты хоть думал? Не что у тебя в голове такое. Сколько ты стрел ему хочешь дать з гэтай позиции? 2, 1, 1,5, полову? Чого він чекає? Ну, мозгов у тебе не шмат, калі ты на ходу намагаешься пробить і са сёмага. Что? Дзіценё малое. Не, у Іса нармалёва залятала. Дзве вертухі, калі мяне збіў другой вертуха, а першая ён там збіў. Не памятаю, у 10 кого ён збіў, ці шахцюра. Але ўсё роўна майстар. 6600. Не так уже шмат, але за гэта майстра далі. Быў нечаканы майстар на Т-57. Ну, прывітайце, калі ласачка, на ФВСе. 40.05 так само майстар. Я лічу, што не, гэта не 6 павінна быць. Касікаў.
8 хаця б. Ну, няхай. Я не супраць.